Татарии до Альбрутенских топий было 100 дней пути. Однако тысячи кочевников преодолели это расстояние. Они сжигали города дотла, они убивали и стариков, и грудных детей. Ужас, который они принесли с собой, пережил века. Среди восточных славян меньше всех пострадали от нашествия белорусы. Но именно белорусы помогли сбросить монгольское ярмо с украинских земель. А со временем они бросили вызов самому Тамерладу. Люди земли, которую на средневековых картах обозначали как Альбарутения. Белая Русь. Вся Европа полнилась слухами о новых гуннах. Говорили, что им несть числа, говорили, что их войско можно обойти лишь за 70 дней, говорили, что на мир движутся легионы ада. Преисподнюю в Европе со времен античности называли Тартаром, а завоеватели носили имя татары, поэтому многие европейцы предполагали, что именно из адских ворот Тартара вышло это неисчислимое воинство. И, возможно, они бы еще глубже уверились в мистическом объяснении великого нашествия, если бы знали, что татары – это народ-призрак. Когда от Варшавы до Венеции с ужасом передавали весть, что идут татары, этот народ уже давно лежал в земле. Чтобы понять, как такое могло произойти, нужно перенестись еще на 50 лет назад, когда Темучин-Богатур начал объединять разрозненных монголов. Долгое время в степи шло противостояние разных родов, кланов и племен. Темучин, которого скоро назвали Верховным Небесным Вождем, то есть Чингисханом, собрал все племена под свою руку. Те же, кто не хотели объединяться, должны были попробовать чингисхановского железа. Керамиты, найманы и заклятые враги Чингисхана, татары, были разбиты в степных битвах. После того, как внутренние враги были повержены, Чингисхан взялся за врагов внешних. Он отправился громить Китай, Среднюю Азию, а также со временем выслал несколько армий на запад. В разные стороны света растекались настоящие лавины вооруженных всадников. Причем впереди войска ехали покоренные татары. Их покоренные народы видели первыми, и их запоминали. А монголы, истинные завоеватели, появлялись позже и делили добытое татарами добро. По степным понятиям, основной народ-победитель, он не идет впереди войск во время сражений, боевых походов и прочее. Вот он впереди себя толкает покоренные народы. Они гибнут в первую очередь. Вот. Так делали гунны когда-то, когда перед собой толкали всех, кого они там подобрали на Северном Кавказе и в Причерноморье. Так делали и монголы. Передовая – это самое опасное место на войне, поэтому татары очень быстро сошли с исторической сцены. Все они были убиты в боях. Таким образом, монголо-татарское нашествие – термин искусственный, ведь когда степное войско дошло до земель Альбарутении, Белой Руси, татар как таковых уже не было. На земле от них осталось только имя.
этноним татар закрепился в данном случае над покоренными народами, которые граничили с Киевской Русью. Ведь у кочевников еще один принцип. Хочешь покорить народ, ты можешь его гонять перед собой в качестве вот этого авангарда. Вот, а если он вдруг еще чудом уцелел после этого, ты ему даешь свое имя, меняешь ему имя. Вот тогда он уже перестает быть самостоятельным народом. Так жители Казани, которых мы сегодня называем татарами, это на самом деле потомки волжских булгар, которые издавна жили на Средней Волге. Монголы захватили их землю и переименовали этот народ в татар. То же самое происходило с теми, кто жил на завоеванных землях Сибири и Крымского полуострова. Крымские татары никакие не татары, это половцы, вот, которым просто поменяли тоже имя. Вот. И так вот и получается, что поскольку русские граничили с крымскими татарами, с волжскими, вот, хотя на самом деле с булгарами и половцами, да, но опять же новый этноним, и отсюда вот устойчивый такой вот штамп в сознании русского человека, вот, что это вот монголо-татар. Европа дрожала от имени давно погибшего призрачного народа. Люди Запада были уверены, что грядут последние времена. Германский император Фридрих предсказал апокалипсис, называя татар секирой при древе, и призвал людей пробудиться ото сна и открыть глаза, духовные и телесные. Король Англии чувствовал себя на своем острове в относительной безопасности, поэтому он просто запретил своим купцам плавать на континент, пока кочевники не вернутся назад в свою Тартарию. Тунгусское племя Джурджени монголам. Пока в крепости есть мыши, мы их ловим и едим, а если их не будет, у нас есть жены и дети. Мы будем есть их, но не сдадимся. Если бы люди, которые привыкли вести такие войны, ударили по Европе, то, наверное, современная цивилизация выглядела бы иначе. Но миру повезло. Монголы, чуть-чуть не дойдя до Венеции, повернули обратно. Есть несколько теорий, которые объясняют, почему монгольское нашествие не докатилось до Европы. Возможно, кочевники к тому времени слишком устали, ведь они преодолели почти 3000 километров. Есть гипотеза, что войска повернул обратно в степь хан Батый, который узнал об освободившемся троне великого хана. И третье предположение. Монголы боялись оставлять у себя в тылу славян. Из европеоидов именно славяне приняли на себя основной страшный удар. Они смягчили монгольский кулак своими телами, и до Европы докатилось лишь эхо той трагедии, которая произошла со славянами, когда отверзлись врата Великой Степи. Монголы приходили на земли восточных славян дважды. Первый поход, по сути, был разведывательным. Кочевники разбили объединенное войско славян на реке Калки, сожгли несколько городов и вернулись в свою степь с вестями. А через несколько лет произошел второй, гораздо более страшный поход, возглавляемый хан Батыем. На самом деле ведь европеец почему падал в обморок при виде этой огромной лавы, которая неслась на него из степи? Вот. Он просто не понимал того, что кочевник, вот, он как черепашка, он с собой все несет, свой панцирь и все остальное. То есть за каждым монголом тянулся целый обоз, где его там сидит в этой юрте бабушка, жена, голосящая орава детей. Вот, опять же, тетя из Житомира, там куча припасов на ближайшие 2-3 года, вот, и скот и тому подобное. То есть, опять же, получается, что самих вооруженных конных воинов 1020-30, но с учетом членов семей и всего остального, получается, что движется 1150. Конечно, это действует. Итак, вся эта кочевая громада залила собой славянские земли. Только за февраль месяц войско Батыя сожгло 14 городов, таких как Владимир, Суздаль, Тверь, Рязань, Чернигов.
Под удар попала и Киевщина, мать городов русских. Никоновская летопись. Того же лета пришел царь Батый к ограду Киеву со многими воинствами и окружил град, и обложила его сила татарская, и не слышали в ограде Киеве друг друга из-за скрипа телег, рвения верблюдов, от гласа труб и ржания конских стад, и была исполнена вся земля татар. Киев был взят и сожжен монголами. Надо сказать, что среди восточных славян именно предки украинцев больше всего пострадали от них. Чернобровость современных украинцев, обилие цветочков и листиков в украинском орнаменте – все это наследие монгольского нашествия. Волынь, Киевщина, Черниговщина и другие княжества попали под монгольское иго. Это означало, что жители должны платить налоги в казну Орды и поставлять воинов в ряды монгольского войска. Славянам еще повезло, что тяга завоевателей к переименованию захваченных народов к тому времени уже поутихла. Современных украинцев и русских никто не пытался перекрестить в татар. Однако судьбу татар славянским воинам пришлось повторить. Они также воевали в авангарде, также лили кровь в чужой стороне, также быстро гибли. Земли Украины были подвластны Золотой Орде чуть больше 120 лет. За это время, после сотен мелких стычек, предки белорусов собрались силами и провели решающее сражение с монголами. После битвы на Синих водах они освободили из-под монгольского ига земли от Волыни и до Черного моря. Что же определяет историю? Личность, культура, История – это наставница життя. Пасля разгрому княств украінскай зямлі монгольская імперыя ператварылася ў самае велізарнае ўладанне ўсёй сусветнай гісторыі. Яно распасціралася ад Ахоцкага да Чорнага мора. Цікава, што пры гэтым тэрыторыя Беларусі, у адрозненне ад зямель, напрыклад, цяперашніх Украіны і Расіі, ніколі не ўваходзіла ў склад Арды. Калі князі Масквы, Цверы, Кіева атрымоўвалі ярлыкі на кіраванне і былі па сутнасці падначаленымі мангольскіх ханаў, то ні полацкія князі, ні потым уладары Вялікага княства Літоўскага манголамі не прызначаліся і даніны не плацілі. Гэтая зямля не была захоплена монголамі, але баі тут адбываліся і не менш кровапралітныя, чым у астатніх славян. Так, у 1240 годзе было цалкам знішчана насельніцтва Берасця. Не засталося людзей, каб капаць магілы для забітых, таму целы заставаліся ляжаць на вуліцах. Калі пазней праз Берасцейшчыну праязджаў князь, то ён не здолеў прыпыніцца нават у поле каля горада, бо паўсюль стаяў страшэнны трупны смурод. Гісторыя не данесла інфармацыі, чым берасцейцы так раззлавалі манголаў. Магчыма, традыцыйным для гэтай зямлі упартым супрацівам. Праз 600 год вакол старажытнага гарадзішча з'яўляецца Брэсцкая крэпасць. Варта ўзгадаць, што ў тыя часы землі Альба-Рутэній пакутавалі яшчэ ад ордэна мечаносцаў, які ўжо пачаў свой наступ з захаду. Але гэты падвоены ўдар не забіў народ, а зрабіў яго наадварот, мацнейшым. Менавіта ў гэты гістарычны перыяд скончылася фармаванне беларускай нацыі. І так, паміж молатам мангольскай арды і кавадлам крыжацкага ордэна нарадзілася Альба-Рутэнія, Белая Русь.
Яна была выкаваная страшэннымі выпрабаваннямі гісторыя і таму стала трывалай, быццам меч. Вакол Наваградка сфармавалася новая краіна – Вялікае княства Літоўскае. Дзяржаўная мова – беларуская, большасць насельніцтва – беларусы. Яны стрымалі манголаў, а з часам нават здолелі вызваліць землі суседзяў. Вялікае княства першым у Еўропе кінула выклік мангольскай імперыі. У сярэдзіне 14 стагоддзя яны ўжо не абараняліся, а нападалі. Хто вучыўся ў савецкія часы, усе ведалі пра Кулікоўскую бітву, 1380 год, усе. Гэта абавязкова. Але практычна нідзе не згадвалася пра больш, напэўна, значную бітву 1362 ці 1363 года на тэрыторыі сучаснай Украіны, бітвы на Сініх водах. Там Альгерд, узначалівы войскі Вялікае княства Літоўска, разбіў па некаторых звестках 5, па другіх 7 татарскіх ханаў. Прычым не з такімі ахвярамі, не з такімі стратамі, як Дзмітрый Донской на полі Куліковым. Залатая Арда займала ў тыя часы землі сучаснай Украіны. Атаманы і баскакі збіралі даніну са славян і неслі яе да мясцовых ханаў – Хаджыбея, Кутлукбея, Дзмітра і іншых. У 1362 годзе Вялікае княства пайшло на манголаў вайной, каб вызваліць гэтыя тэрыторыі з-пад мангольскага ярма. Падолле было адбіта з параўнальнай лёгкасцю, бо гэта была ускраіна мангольскай дзяржавы. Сілы Вялікага княства выправіліся далей. Яны рушылі ў напрамку Чорнага мора. Увесь час да іх далучаліся мясцовыя жыхары, якія жадалі дадаць і сваю лепту ў вызваленне края ад Арды. Каля рэчкі Сіняя вода нашых продкаў сустрэлі ваяры цьмы. Цьма – гэта назва воінскай адзінкі ў мангольскім войску. Адна цьма складала 10 000 чалавек. Гістарычныя крыніцы не данеслі да нас, колькі вайсковых ваяроў выйшла, каб адбіць напад. Аднак ва ўсялякім выпадку гэта былі цьмы, цьмы і цьмы. Татары сталі ў 3 палкі, а нашыя продкі выкарысталі дастаткова нечаканую тактыку. У тыя часы войскі звычайна стаялі ў лінію ці ў некалькі ліній. На сініх жаводах ваяры Белай Русі сталі паўколам, і іх шэрагі нагадвалі падкову. У такім становішчы палкі прыкрывалі адзін аднаго, і іх складана было адкружыць. Хроніка польская, літоўская, жмуцкая і ўсёй Русі. Наваградцы з карыбутавічамі, з самастрэламі, лукамі наскочылі з бакоў і доўгімі дзідамі скідвалі татараў з сёдлаў, быццам вецер снапы ў буру. На пабоішчы засталіся забітымі 3 татарскія царкі – Кутлубах, Качыбей, Султан Дзімейтр, а разам з імі вельмі шмат мурз і уланаў. І наўкол па палях і рэках ляжалі татарскія трупы. Кіеўшчына, Чарнігаўшчына, Валынь і Падолле былі пазбаўленыя ад мангольскага ярма. Набегі качэўнікаў яшчэ будуць непакоіць мясцовых жыхароў ледзь не да 19 стагоддзя, але гэта будуць ужо бандыцкія напады ворага, а не палітыка ўласнай дзяржавы. Вырваныя з-пад улады манголаў землі ўвайшлі ў склад Вялікага княства Літоўскага. Пасля гэтага беларусы больш не складалі этнічную большасць у сваёй краіне, бо колькасная перавага цяпер была на баку новадалучаных украінцаў. Дзяржава нашых продкаў была першай еўрапейскай краінай, якая сама напала на Залатую Арду, а праз 50 год пасля бітвы на Сініх водах Вялікае княства нават пачало ўмешвацца ва ўнутраныя справы манголаў, намагаючыся пасадзіць свайго хана на залатаардынскі трон. Вітаўт здолеў сабраць пад свае сцягі шмат саюзнікаў. Разам з ім у землі Залатой Арды выправіліся татары хана Тахтамыша, крыжакі, рыцары Польшчы і нават атрад валожскага гаспадара. Але аснову войска ўсё ж складалі жыхары Украіны і Альбо-Рутэнія, Белай Русі. Залатая Арда ўжо гэты перыяд паціху пачынае прыходзіць упадак, і там ідзе частая змена ханаў. Прычым некаторыя ханы маглі быць па некалькі дзён,
і іх забівалі, не паспявалі зразумець, што з імі здарылася. І вось Цімур ці Тамерлан выкідае з Залатой Орды Тахтамыша. Хан Цімур Кутлук, пабачыўшы войскі Вітаўта, задаў даволі наіўнае пытанне: «Для чаго ты на мяне ідзеш? Бо я тваёй зямлі не браў, ні гарадоў, ні вёсак тваіх». Арда яшчэ не звыклася на той час з думкай, што славяне могуць не толькі абараняцца, але і наносіць удары. Падчас мірных перамоў Вітаўт патрабаваў, каб хан штогод плаціў яму даніну, выбіваў Вітаўтава імя на манетах у Залатой Ардзе і нават прызнаў Вітаўта сваім бацькам. Ніхто і ніколі не размаўляў з ардынскімі ханамі такім тонам. Каля рэчкі Ворскла адбылася адна з найвялікшых бітваў 14 стагоддзя. Гісторыя тады магла павярнуцца ў іншы бок, калі б у сечы пашанцавала славянам. Аднак цяжка ўзброеныя рыцары не маглі нагнаць лёгкую конніцу татараў і ператварыліся ў зручныя мішені для стрэл. Нягледзячы на артылерыю і стратэгічную перавагу, войскі нашых продкаў былі на галаву разбітыя. 50 князей засталіся ляжаць на беразе Ворскла. Сам жа Вітаўт ледзь-ледзь уратаваўся ўцёкамі. Тахтамыш не быў пасаджаны Вітаўтам на залатаардынскі трон, таму хан-выгнаннік са сваім войскам назаўсёды застаўся на беларускіх землях. Арда Тахтамыша асела на паўночным захадзе сучаснай Беларусі, таму нават сёння ў раёне Давыдгарадка, Турава і Ляхава можна пабачыць далёкіх нашчадкаў вітаўтавых саюзнікаў. Менавіта з тых часоў на Беларусі пачалі будавацца і мячэці. І яшчэ ў 16 стагоддзе нашы беларускія татары адзін дзень у годзе маліліся за выратаванне душы Вітаўта. Татары з Арды Тахтамыша дапамаглі Вітаўту і ў бітве на Грунвальскім поле. Арканамі яны сцягвалі цяжка ўзброеных рыцараў з коней. Пад ураджаннем ад татараў, якія выступалі на баку Вітаўта, у Еўропе пачала з'яўляцца лёгкая кавалерыя. 15% дваран расійскай імперыі мелі татарскае паходжанне. Такія роды, як Булгакавы, Карамзіны, Чаадаевы, заснаваныя выхадцамі са стэпу. Аднак, калі рускія татары – гэта нашчадкі заваёўнікаў ці зборшчыкаў даніны, то ў Беларусі яны нашчадкі саюзнікаў, і іх таксама нямала. Роды Дастаеўскіх, Глінскіх, Высоцкіх, Багушевічаў і Богдановічаў мелі татарскае паходжанне, а прозвішчы знакамітага мастака Напалеона Орды увогуле гаворыць само за сабе. Беларуская мова стала адной з першых жывых еўрапейскіх моў, на якую быў перакладзены Каран. У 16 стагоддзе на нашай зямлі пачалі з'яўляцца свяшчэнныя мусульманскія тэксты, напісаныя арабскімі літарамі, але на беларускай мове. У арабаў няма некаторых гукаў, характэрных для маўлення беларусаў, напрыклад, ж, ч, ц і у кароткага. Таму ім прыйшлося прыдумаць новыя сімвалы. Такія беларускамоўныя караны і зараз захоўваюцца ў Беларускай акадэміі навук. Гісторыкі ведаюць, што ўсе, нават найвялікшыя здзяйсненні, правяраюцца часам. І час паказаў, што бліскучыя заваяванні Чынгісхана і яго нашчадкаў нічога не прынеслі ні заваяваным землям, ні нават самім манголам. Яны стварылі самую вялікую дзяржаву ўсіх часоў, перайменавалі шэраг азіяцкіх народаў, а потым імперыя развалілася на асобныя улусы, а самі манголы растварыліся сярод заваяваных імі этнасаў. Захавалі сваю самабытнасць толькі жыхары улуса галоўнага хана. Гэта і ёсць сённяшняя Манголія. Сучасная краіна займае прыкладна тую ж тэрыторыю, якую займалі манголы да часоў Чынгісхана. Для астатніх народаў татара-мангольскае заваёўніцтва стала сапраўднай катастрофай. Да нашэсця манголаў у Кіеўскай Русі было вядома 200 відаў рамёстваў, а пасля толькі 60. Менавіта тады быў згублены і сакрэт перагародчатай эмалі, тэхніца, у якой быў выкананы крыж Ефрасіні Полацкай. Толькі напрыканцы 20-го стагоддзя ювелір Мікалай Кузьміч нанова вынайшаў гэту старажытную тэхналогію, калі працаваў над аднаўленнем беларускай святыні.
Нашэсце прынесла шмат гора, аднак вельмі пашыраная версія, што менавіта дзякуючы яму нашая краіна атрымала сваю назву. Некаля гэтая зямля засталася вольнай ад мангольскага ярма, і таму яе пачалі называць Белай Руссю, што ў перакладзе на лацінскую мову гучыць як Альба Рутэнія.